Прывітанне, сябры! Сёння мы будзем вандраваць па паўночным захадзе Мінскай вобласці Беларусі. Зараз я знаходжуся ў Маладзечні і ў чаканні свайго цягніка прайдуся па мясцовай пешаходцы вуліцы Прытыцкага. Тут знаходзіцца знакамітая народная піцэрыя «Пінгвін», якую можна паставіць у адзін шэраг з тымі ж кіраўскімі смажанкамі альбо гродзенскімі ці смілавіцкімі чебурэкамі. Дарэчы, з Маладзечна на канале ёсць асобны выпуск, спасылка ў апісанні, а таксама на версіі экрана. Зараз мы накіруемся ў горад Вілейка, які знаходзіцца прыкладна ў 20 кіламетрах на поўнач ад Маладзечна. У гэтым нам дапаможа дызель-цягнік ДР-1А ў накірунку станцыі Круляўшчызна. Гэта, дарэчы, самы далёкі пункт чыгункі, куды заходзяць баранавіцкія дызелі. Цягнікоў у Вілейцы не так ужо і шмат. 3 пары прыгарадных, з якіх адна толькі па выходных, і 3 пасажырскія, сярод якіх штодзённых таксама 2.
Вілейка – раённы цэнтр Мінскай вобласці з насельніцтвам амаль 26,5 тысяч чалавек. Упершыню згадваецца ў пісьмовых крыніцах у 1460 годзе. У 20 стагоддзі горад нават некалькі год паспеў пабыць абласным цэнтрам, утворанай у 1939 Вілейскай вобласці. Азі Асланаў, савецкі вайсковец, азербайджанец, гвардыі лейтэнант-маёр танкавых войскаў. Яго брыгада вызваліла Вілейку ад немцаў у 44 годзе. Большая частка гістарычнай вілейскай забудовы захавалася на Савецкай вуліцы. Ігнацій Ходька, пісьменнік, паэт, грамадскі дзеяч першай паловы і сярэдзіны 19 стагоддзя. Нарадзіўся, вёў справы і ладзіў стасункі ў гэтых мясцінах. А гэта помнік краязнаўчай экспедыцыі Канстанціна Тышкевіча, археолага, гісторыка, этнографа і фалькларыста 19 стагоддзя, які ў 1857 годзе на ўласным судне здзейсніў навуковы паход ад вытокаў Віліі да яе зліцця з Нёманам у цяперашнім Каўнасе. А зараз накіруемся на гарадскія могілкі, дзе знаходзяцца як вайсковыя пахаванні, так і магілы польскіх памежнікаў і паліцэйскіх 20-30-х гадоў мінулага стагоддзя.
Надышоў час вяртацца ў бок аўтавакзала і чыгуначнай станцыі. Сябры, чарговая вандроўка падышла да заканчэння. Нагадваю пра функцыю супердзякуй, з дапамогай якой канал можна падтрымаць матэрыяльна. Не забудзьцеся пра падпіску, калі яе ў вас яшчэ няма, у тым ліку ў тэлеграме. А таксама падзяліцца гэтым відэа з сябрамі, паставіць лайк і пакінуць каментар. Да сустрэчы ў будучую пятніцу.